Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. И Духом Твоим. И пошли пастухи, спяшаючися, і знайшли Марию і Юзафа, і немовля, якое лежало у яслях. Вітаю вас усіх, дорогі брати і сестри, на святої імши. Сьогодні в другий день Святого Божого Народження, у неділю святої сім'ї Марії, Юзафа і Єсуса. В цей день особливим чином сьогодні прославим доброго Бога і подякуємо за те, що виновито про сім'ю, і Він увійшов у цей світ. Подякуємо так само за те сім'ї, наші сім'ї, за які ми народилися і увійшли в цей світ. І будемо молитися. Будемо молитися о Божье благословення, опеку Матері Божої, святого Юзафа для наших сім'ї, об святость для наших сім'ї. Будемо молитися за сім'ї всієї нашої парафії, саме за сім'ї особливим чином, які досвідчують різних тяжкостей в цьому часі, які досвідчують терпіння, болю, і саме того, що многие сім'ї поділені, сьогодні поділені еміграцією чи з інших причин. Просим Божої моці, Божого благословення, Божої ласки, щоб наші сім'ї були Богом моцні. Сьогодні ми саме вітаємо серед нас брата Андрея Шостакова, капуцина, який прибуває сьогодні, щоб розділити радість хресту свого племінника. Вітаємо вас, дорогі батьки, хрестні, близькі. І ми так само хочемо розділити цю радість з того, що сьогодні ваш син стане Сином Божим, у вас сакрамент хресту. Тому на початку цієї святої імши питаюся вас, дорогі батьки, яке ім'я вибрали ви для свого дитяті? Захар. Чого ви просите у Костьола Божого для Захара? Хресту. Дорогие батьки, просячи хресту для вашого дитяті, чи усвідомляєте ви, що приймаєте на себе обов'язок виховати його у віри, як заховуючи Божі заповіді, но любила Бога і ближнього, як нас навчив Ісус Христос? Усвідомляю. А ви, хрестні, чи готові допомагати батькам цього дитяті виконувати їх обов'язок? Готові. Захар. Костьол Божий приймає тебе з великою радістю. От його ім'я я позначаю тебе знаком крижа нашого Збавця. А після мене цим же знаком позначать тебе твої батьки і хрестні. Я прошу Бога за наши грехи, которые трудно стали сегодня на святейшую. Споведаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую,
завсёди Панну Марию, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Świętuję mszu, ja celebruję intencję Świętej Pamięci Królowej Romualdy Gasiuk. Божа, Ти дав нам святую сям'ю, як приклад. Учини просим, как мы, злученные взаимной любовью, наследовали ее цноты у наших семьях. И праз гэта досягнули вечной радости у Твоим небесным доме. Праз Пана нашего, Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Аминь. Такая ласка, что я хочу почти.
Читание книги «Мудрости Сираха». Пан узвысил айца перед детьми и мати дав уладу над сынами. Хто шанує айца, той чинить умилостивление за грехи. А хто шанує маті свою, той будцем скарби збираем. Хто шанує айца, той будет тешиться детьми. И в день молитвы своей будет почуты. Хто шанує айца, будет долго жить. А хто послухмяный пану, той будет потехой для мати своей. Дитя, подтрымливай айца своего у старости и не засмучай его у житті ягоным. Коли навод покине его розум, будь поблажливым и не погарджай им, будучи у полноте своей силы. Бо милосердность до айца не будет забыта, будет выкуплением за грехи твои. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана, хто ходить ягоними шляхами, плен праці рук своїх будеш споживать, будеш щасливий і добра тобі буде. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Жонка твоя, як урожайная виноградная лоза, у стенах дому твоего. Сыны твои, як оливковые паростки, вокруг стола твоего. Щасливый кожний, хто боїться Пана. Вось так буде благословлений чоловік, який боїться Пана. Нехай благословить тебе Пан Сіону, і убачиш добробит Єрузалема во всі дні життя свого. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Читание послания святого апостола Павла до Колоссянов. Браты, опранитесь ж, выбранцы Божии, святые и умилованные, у щирую милосердность, добрыню, покору, лагодность, долготерпливость, терпячи одно одного и даруючи собі взаємно. Коли хто на кого має кривду, як Пан дарував вам, так і ви. А понад усім гэтым апраніцеся ў любоў, якая ёсць повязью досконалости, і нехай валадарить у серцях ваших спокой Христовий, до якого ви покликані у одним тілі, і будьте удячними. Слово Христа нехай живе у вас во всей полноте, з усёю мудростью навчайте и наставляйте одно одного псальмами, гимнами и духовными песнями, з удячностью спеваючи у серцах ваших Богу. И усё, что бы вы ни робили, словом чи учинком, усё робите у ім'я Пана Єзуса, дякуючи пред Його Богу Отцу. Жонки,
Подпорядковуйтеся мужам вашим, як належить у Пана. Мужи, кохайте жонок и не будьте суровыми до их. Дети, будьте послухмянными батькам вашим во всем, бо это подобается Пану. Айцы, не раздражняйте детей ваших, каб яны не падали духом. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Нехай володарить в серцях ваших спокой Христовий. Слово Христа нехай живе в вас во всей полноте. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Бацькі Езуса ходили штогод у Иерусалим на свято Пасхи. И калі яму было 12 гадоў, яны ўзышлі ў Иерусалим паводле звычаю свята. Калі па заканчэнні дзён свята вярталіся, застаўся хлопец Езус у Иерусалиме і не заўважылі гэтага ягоныя бацькі. Думаючы, што ён ідзе з пілігрымамі, прайшлі дзень дарогі, і тады пачалі шукаць яго між сваякамі і знаёмымі. Не знайшоўшы, вярнуліся ў Иерусалим, шукаючы яго. І пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся у іх. А ўсе, хто слухаў яго, і убачыўшы яго, яны здзівіліся, і сказала яму маці ягоная: «Дзіця, чаму ты зрабіў нам так? Вось бацька твой і я балюча перажывалі, шукаючы цябе». Ён сказаў ім: «Чаго ж вы шукалі мяне? Ці вы не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць айцу майму?» Але яны не зразумелі таго, што ён сказаў ім. Ён пайшоў з імі у Назарэт і быў паслухмяны ім. А маці яго захавала ўсе гэтыя словы ў сэрцы сваім. Езус жа узрастаў у мудрасці, у гадах, у ласцы у Бога і у людей. Это слово Пана.
дзень свята Божага нараджэння, свята, у якім галоўнай асобай з'яўляецца натуральна Езус Христос, Сын Божий, які приходить у гэты свет для нашего збавлення. І ми засяроджуємося, ми кланяємося менавіта Єсусу Христу. А сьогодні, якби, глядячи на нашу так само батлейку, на гэтую шопку, робимо якби крок назад і зауважаємо, що там, при Єсусі, ёсць маці, Мария. Там при Єсусі ёсць бацька, Юзаф. І менавіта гэта тое найбліжэйшае асяроддзе. Это тая сям'я, это святая сям'я, якую мы сёння ўшаноўваем і ад якой хочам браць прыклад, але прасіць заступніцтва для кожнай нашай сям'і, каб мы на узор святой сям'і таксама стваралі святыя сем'і тут і цяпер. Падчас свята Божага нараджэння Олег запрашаў да гэтага разважання, што кожны з нас з'яўляецца каштоўнай пярлінай. Менавіта дзеля гэтага Бог, Сын Божы, пакідае неба і прыходзіць на гэты свет. Сёння таксама бачым тую праўду, што кожная наша сям'я для Бога таксама вельмі важная. Таксама з'яўляецца вось той пярлінай каштоўнай. Бог так захацеў увайсці ў гэты свет менавіта так, як кожны з нас уваходзіць у гэты свет. Праз нараджэнне у сям'і. Прайшоў у сям'ю з Назарэта, Марыі і Юзафа. Таксама сёння, у 2021 годзе, Бог хоча уваходзіць у кожную нашу сям'ю. Сям'ю з Мінска, чи з Хацежина, чи з Тарасова, чи з Івенца, чи яшчэ там з розных мясцін, адкуль мы таксама дзесьці паходзім, дзе жывуць нашыя блізкія і родныя. Кожнай нашай сям'і Бог хоча мець свой дом, хоча туды ўваходзіць. Это не столькі патрэбна Пану Богу, колькі патрэбна нам. Патрэбна нам, бо калі глядзім ізноў жа на святую сям'ю, то можна задаць пытанне, кім быў бы Юзаф без Езуса? Кім быў бы Юзаф яшчэ раней, перад нараджэннем Езуса, без Бога ў яго жыцці? Кім была б Марыя без Езуса? Кім была б Марыя без Бога в сваім жыцці? Кім быў бы я без Бога сёння? Ці я быў бы тым, кім я ёсць? Адна асоба, маладая дзяўчына, падзялілася падчас нашых летняга выезду з моладзю, калі мы дзяліліся Словом Божым, і яна, так распавядаючы свае думкі, свае разважанні, закончила это с такими словами. Каже, я не хочу быть кимсьці без Бога. Нават калі буду неким там значным кимсьці и так далее, не хочу быть кимсьці без Бога, бо это уже не буду я. Это уже не буду я. Дорогие браты и сестры, сапраўды, так само у наших сем'ях, так як і святая сям'я нам показує. Быць кімсьці без Бога – гэта не той шлях. Хочам знаходзіць менавіта той сэнс і знаходзім яго, дзякуючы ласцы веры. Менавіта ў тым, што хочам шукаць і знаходзіць і дазваляць нараджацца Езусу у наших сем'ях. Па ўсіх тых наших адносінах, пра якія сёння распавядае Слова Божае,
глибиня мудрості Сіраха, Божого Слова. Так само Святий Павел говорить про відносини. Мужа до жонки, жонки до мужа, батьков до дітей, дітей до батьков. Про ту любов, пробачення, про пастухняність. Але коли глядим на святую сям'ю з Назарета, то знову ж це не взялося ні откуль, але вони жили у своей штоденности, послухмяные Богу, послухмяные Божьему закону, Божьим заповедям. Святий Лука, евангелист, он один описыває эту историю, яку ми сьогодні почули, коли Єсус, ми кажемо, згубився у Єрусалимі. Святий Лука, він описує дитинство Ісуса Христа, ті важливі моменти, його зачаття, народження, потім охвярування у святині, описує тою, коли утікають у Єгипет, описує так само важливий момент, цю подію 12-годового Єсуса і його батьків. І коли так поглядіти вельми так поверховно на цю сцену, то можно сказать, что Мария с Юзефом не сдали экзамен. Бог им доверил опеку Иисуса, они его згубили, не доглядели. Але ці справді так есть. Вони, вертаючися з Єрусалима, а такий був звичай, що мужчини і жінки виходили своїми групами, тільки вечором або вночі вже зустрічалися. Так було і тут. Вони вечором тільки оглядели, що нема Ісуса. І почали його шукати. Кожна мать, кожен батько ведає, що значить не ведать, де знаходиться син або дочка. Навіть коли ми 5 хвилин не ведаємо, вони 3 дні не ведають. 3 дні шукають, то можна і з глузду з'їхати від цього переживання. Так як Марія каже, що ми болюче переживали. Болюче переживали. Але важно, де вони знаходять Ісуса. Вони знаходять його у святині. І це, можна сказати, виник ось того виховання, 12 годов виховання, 12 годов узростання Ісуса у святої сім'ї, у Назареті, там. Тоді, коли Ісус бачить Юзефа і Марію, коли бачить їх спосіб життя, коли бачить, як вони йдуть у синагогу на молитву, коли бачить, як вони моляться вдома, як вони працюють, які відносини поміж ними. І в цьому всім він відкриває, ким є Бог. Бо сьогодні перший раз в слові, коли Ісус щось промовляє, в Євангелії записане, і Ісус у цих перших словах, які виходять з його вуснів, що говорить? Говорить Марії і Юзефу, говорить так само нам, що Бог, говорить, ким є Бог для його, що Бог з'являється моїм Отцом. Що Бог з'являється моїм Отцом. Я повинен бути у домі, у тим, що належить до моєго Отця. Я повинен займатися справами Отця. Справами Божими повинен я займатися. Це обвящає своїм батькам. Але потім він іде, не так, що він погарджає їм, що я тут важнейший за вас, і тепер тут. Ні, а він потім, читаємо далі, іде в Назарет, вертається в цей дом, і там послухняний Марію і Юзеф. Послухняний, ще шмат годов буде разом з ними там переживати щоденність. Але ось то я хочу звернути увагу на те, що Ісус бачить ось їх приклад. Сьогодні на попередній святої імші з уділом дітей, з дітками зробили експеримент. Попросив їх, щоб вони мені показали указательний палець, а я одночасово так показую. Ну і 90% дітей показало ось так, які ведали. І не важно, що я говорив, правда? Але більш було важно, значить важно, що я говорив, але більш важно було те, що я їм показав. І вони за цим пішли. Так само сьогодні
Гэта і ў жыцці веры таксама. Ёсць тое, што мы гаворым, гэта важна, дарагія браты і сёстры. Але дзеці глядзяць у першую чаргу на тое, як мы жывем, якія нашы учынкі. Можна гаварыць, што трэба маліцца, што трэба верыць, што Бог важны. Але калі дзіця не ўбачыць тату чи маму, а найлепш і тату, і маму на каленях, не ўбачыць, што моліцца раніцай і вечарам, не ўбачыць, што моліцца, дзякуючы Богу за спажытак, які можа з'есці са стала, не ўбачыць, што ідзе да касцёла, не ўбачыць, што прабачае і просіць ад прабачэння. І не ўбачыць пашаны да сваіх бацькоў, а іх бабуляў і дзядунаў, і міласэрнасці. Ну то здаецца, што будзе цяжка прыняць Евангелие, альбо нашмат цяжэй. Таму, дарагія браты і сёстры, просім сёння Божай ласкі, Божага благословення, святасці для ўсіх нас, для нашых сем'яў. Каб сапраўды Бог мог там жыць і нараджацца, і перамяняць. І мы ў Пана Бога шукалі гэтай сілы, каб жыць паводле Евангелія. Каб жыць паслухмянымі Богу айцу, каб менавіта справа айца Бога была ў нашым жыцці найважнейшай. Так як Марыя і Юзеф вам кажуць, мы балюча перажывалі, шукаючы Езуса. Так і нам дзесьці трэба балюча перажываць, каб Бог быў у нашых сем'ях, каб Езус быў у нашых сем'ях. Балюча перажываць і рабіць для гэта. Гэта тое, што мы можам зрабіць. Цяпер час святаў Божага нараджэння, розныя пажаданні мы сабе складаем, розныя пажаданні перасылаем сабе і так далей. Сярод адных з такіх віншаванняў я пачуў ад аднаго са святароў такія словы. Калі у чалавеку нараджаецца усмешка, то чалавек становіцца усмешкай. Калі чалавеку нараджаецца супакой, чалавек становіцца супакоем. Калі ў чалавеку нараджаецца любоў, то чалавек становіцца любоў. Але калі у чалавеку нараджаецца Бог, то чалавек становіцца чалавекам. Калі у чалавеку нараджаецца Бог, то чалавек становіцца чалавекам. І парафразуючы гэтыя словы, можна сказаць сёння свята святой сям'і. Калі у сям'і нараджаецца Бог, то сям'я становіцца сям'ёй, сапраўднай сям'ёй. Бо так хоча Бог, бо так сёння паказвае нам, што хочу прыходзіць у сям'ю. Не толькі ў сям'ю Марыі і Юзефа, бо туды ўжо прыйшоў, але сёння хоча прыйсці у нашыя сем'і. І аб гэтым молімся, каб мы здольныя былі яго прыняць. Дорогие браты и сестры, помолимся разом за все наши семьи. Молимся так само за дитя, яке прийме ласку хресту, за його батьків, хрестних і усіх охрещених. Молимся, как в таямнице Твоей, Пане, смертью воскресения Ты праз хрост одрадил гэтае дитя и долучил его до святого костела. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за сужэнствы, каб яны наследовали святую сям'ю, жывучы ў шчырай любові. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто мае намер стварыць сям'ю, каб яны добра падрыхтаваліся да гэтага адказнага кроку ў сваім жыцці. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молимся, дар Божага благословення, травных ласкаў для ўсіх сем'яў нашай парафіі. Молимся за тыя сем'і, так само, якія в апошнія месяцы эмігрыравалі, выехалі з краіны. Молимся за сем'і, якія перажываюць цяжкасці, боль, несправядлівасць. Просім аб Божую моц да іх, аб Божай ласкі.
Ciebie prosimy. Вислухай нас, Пане. Молимся, каб бацькі і хросныя былі для гэтага дзіцяці добрым прыкладам веры. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас прысутных на гэтай святой імшы, каб гэты святочны час яшчэ больш паяднаў нас з Богам і нашымі блізкімі. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Святая Марыя, Маці Божая, Молися за нас. святы Яне Хрестителю, Молися за нас. святы Юзефе, Молися за нас. святыя Пётра і Паўля, Молися за нас. усе святыя Божыя, Молися за нас. усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Твоей велічы і месцам прабывання Духа Святога. Праз Хрыста, Пана нашага. Няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўца, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог Усемагутный одарил гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святого. Божа небачнай моцай Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду Табой створаную, каб яна выяўляла ласку Святого Хроста. На пачатку свету Твой Дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах патопу даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, Ты учыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаных. Божа, Твой сын, ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Ярдану, быў намашчаны Духам Святым, а калі вісеў на крыжы, з яго боку праліліся кроў і вада. Пасля свайго з мёртвых паўстання ён наказваў вучням: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Отца і Сына і Духа Святого. Узглянь на Твой касцёл і пажадай у ім адкрыць крыніцу Святога Хроста. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Твоё падабенства, і праз сакрамент Хросту ад бруду усялякіх грахоў абмыты, нарадзіўся з вады і з Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага. Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз Хрост, пахаваны разам з Хрыстом у смерць, з ім таксама і паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Дорогие бацькі і хросныя, праз сакрамент Хросту прынесенае вамі дзіця атрымае як... Прыведзена. Вамі дзіця атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святого. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб, дзякуючы, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру у Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця.
Тому питаюся бацькоў, хросных і ўсіх вас тут прысутных. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаемся. Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаемся. Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Выракаемся. Ці верыце у Бога Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, нашага Пана, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Ці хочаце, каб Захар прыняў хрост у веры касцёла, якую мы усе разам з вами толькі што вызналі? Хочем. Захар, я цябе хрышчу у імя Айца і Сына і Духа Святога. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае цябе хрызмам збаўлення, каб ты далучаны да яго народа прабываў у Хрысце святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Захар, ты стаў новым стварэннем і апрануўся ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага, каб ты, далучаны да народу Божага, за дапамогою слова і прыкладу блізкіх, нёс яе незабруджанай у жыццё вечнае. Амен. Прыміце святло Хрыста. Вам, дарагія бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Хрыстом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы ахрышчаныя ў Хрысце, у Хрыста апрануліся. Аллилуйя! Аллилуйя! Спяваем спеў на ратаванне неба. Святая, Сына Божий,
сонами будьте, люленькі люлі, Божа наша сонця, люленькі люлі, благодаря сонце, люленькі люлі, Божа наша сонця, люленькі люлі, благодаря сонце. Молитесь, браты и сестры, как Марию вашу и отряду принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже нашу, час складаючи Тебе гэтую ахвяру милостивлення покорно Тебе проси, как про заступництво Богородицы Панны и святого Юзафа, Ты одарил наши семьи Твою ласкою и супокоем, праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Гору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. За правды годно это и справедливо, слушно и збагатенно, как мы завсёды и усюды Тебе складали подяку. Пане святый Ойче, усемогутный, вечный Боже, бо простоямницу утеловленного слова зазяло для очей нашей души новое святло Твоей хвалы. Как мы, познаючи Бога убачного и постати, были Ему знесены до любови необачных речей. Тому небо и земля с захоплением спевают Тебе новую песню, и мы с усими хорами о Нем прославляем Тебе. Разом с ними скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Боже, Ты святы, справедливо, хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, нашего Пана, Иисуса Христа, действенною моцею Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, нескрытно збираешь свой народ, как от усходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую оферу. Коли благословленная Мария у непорушенном дявольстве народила святу Збавицу, раз Его покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сеяны телом и крывёю Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы, благословіў, уламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано.
Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich i podziaku Tobie składaючи благословил и подал своим учням, кажучи: «Берите и пейте з його усе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, нового и вечного заповеда, якая за вас и за многих буде пролита для отпущения грехов. Гэта чините на мою память». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Маре Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Panie, wspominaючи збавчую муку Твоего Сына, так само Його цудовне воскресіння не був шесть, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую святую ахвяру. Узнань просим на дар Твоего Костела и прими Его як ахвяру, якой Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отримать спадщину з вибранниками Твоїх, найперш за святейшей Панной Богородицей Марии, за святым Юзефом и Абранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и всеми святыми, про заступництво яких мы сподіваємося на Твою неословную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкаво умацовать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі. Со слугой Твоим папам нашим Франтишком, біскупом нашим Юзефом, усіми біскупами, усім духовенством и всім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых, братовых сестер, и усіх, хто у ласці Твоей одышоў з гэтага свету, милостиво прыняў владарство Твое, где и мы спадзяемся быть, каб разом з ім заўсёды радоваться Твоей хвале. Праз Христа нашего Пана, праз якого одорваешь свет усялякими добротами. Раз Христос с Христом и у Христе, Тобе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Сын Божий стался человеком, как мы могли стать детьми Божьими. Сегодня так само Дитям Божим стался новохрещений Захар, тому теперь разом молимся, да Пана Бога так нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от всего злого. Дай ласкаво супокой у дни наши. Допоможи нам милосердності Твоєї, каб ми були завжди вольні від греху і заховані до всякого неспокою. Чекали сповнення щасливої надії і прийстя збавці нашого Єсуса Христа.
Вот Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христос, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой быть даю вам проще. Не зважай на грехи наши, и на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить вам спокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Спокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. на себе грехи света, благословленные, покликанные на вечеру Его. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Бог наш з'явився на землі і жив серед людей.
помолимся. Милосердный Отче, Ты умацовал нас небесным сакраментом. Учени просим, как мы верно наследовали приклад святой сям'ї. І пасля клопотаў гэтага веку разом з ёй удзельнічалі ў радасці вечнай. Праз Христа, Пана нашага. Віншую со святом, брати і сестри, святом Божого народження, со святом так само святої сім'ї, це свята усіх сім'їв, і добрий Бог благословить святості, взаємопорозуміння, супокою в наших сім'ях, моці Божої щиро жадаємо. Сьогодні свято Святої Сім'ї, так само свято наших сестрів Назаретанок, конгрегація Святої Сім'ї з Назарету. Тому так само захочемо до молитви, інтенції сестр, особливо за сестру Мар'яну, сестру Назарію. На этом тижні у літургії ми будемо відзначати завтра наш парафіальний відпуст, урочистость святого Євана Апостола і Євангеліста. Розпочали ми святкувати, то так я ще тут ціле триду у нас отримовується, і це добре. Тому завтра запрошуємо наше парафіальне свято. Читаємо мша буде у 7 раніці і о 19 годині. У вівторок свято святих немовлят мучеників і 1 студеня у суботу урочистость Святої Богородиці Марії. Это обов'язкова урочистость. Святая мша у гэты дзень будзе у 10:30, у 12 і о 18 годині. Інтенція для живого ружанца на студень, гануть молитва і молиться Божее благословення, опеку Матері Божої для усіх сім'їв нашої парафії. Розпочинається коляда, душпастерське відвідування парафіянів, так як і в минулому годі. Нам разне запрошення парафіянів ми будемо навідувати сім'ї, тому можна принести це запрошення у закриство, або нам так само сконтактуватися з нами у інший спосіб, через телефон, наприклад. І тоді домовимося на цю супольну зустрічу, молитву і благословення. Запрошуємо долучитися до організації балю усіх святих, який відбудеться у нашій парафії у неділю 16 студеня. Так, минулые годы мы робили, в минулом году не робили, а ранее так. Такое свято, в этом году робим трошки у іншої атмосфери, то сьогодні атмосфера свята Божого народження, це буде у студені вже. Це 5-й юбілейний, такий, можна сказати, наш баль буде для дітей, молоді, наших сім'їв. І організаційна зустріча, вже треба почати підрихтовку, відбудеться 30 студеня в четвер, ближайший, о 20-й годині на Лідській. Всіх, хто хотів би долучитися до організації, удільничати, допомогти, то запрошуємо на цю зустрічу. Тут нагоди так само об'явлений конкурс малюнків для дітей і молоді на тему «Боже народження у моїм житті». Формат малюнків А3, техніка любая. Просим до 9 студеня ця праця до нас, або до сестр, або до святорів принести. І потім на балі всіх святих буде підведення виників конкурсу і узнагород. Святая мша на закінчення календарного года 31 снежня відбудеться о 19 годині вечора. Перед святой мшой у 18:30 набоженство на закінчення года. Всім юбілятам іменинникам надходять шкатині, найліпше пожадання, здоров'я, спокою в ваших серцях, сім'ях і шматликих Божих ласк. Ще маємо повідомлення від наших біскупів на неділю Святої Сім'ї. У першу неділю після урочистості народження Пана католицький костел відзначає свято Святої Сім'ї, яке одночасово з'являється святом усіх сім'їв, бо слово «сім'я» – це огульне ім'я найсвятейшої сім'ї з Назарета і кожної сім'ї. Сім'я походить від Бога і веде до Бога.
Гэтае свята пачало адзначацца ў розных краінах у 18 стагоддзі і было зацверджана папам Львом XIII. Па рашэнні папы Бенедыкта XVI, Бенедыкта XV, оно пачало адзначацца ва ўсім свеце. Такім чынам касцёл паказвае сужэнства як прастору, асвячэння і месца, дзе адбываюцца вялікія рэчы. Адна з такіх вялікіх рэчаў гэта духоўнае усынаўленне, якое многія з вас здзейснілі 9 месяцаў таму ва ўрачыстае звеставання Пана. Вы, якія датрывалі да канца, ведаеце, як нялёгка заставацца паслядоўным і непарушным, каб стрымаць абяцанне маліцца ў інтэнцыі дзіцяці, што знаходзіцца ва ўлоне маці, якому пагражае небяспека аборту. Ваша адвага адвяргае хлушню гэтага свету, які кажа, што зямля нібыта перанаселена. Сёння ў святочнай сям'і мы хочам падзякаваць вам за адкрытасць і адвагу ў падтрымцы жыцця ад зачацця аж да натуральнай смерці. Стоячы на парозе Новага года, які неўзабаве распачнецца, мы жадаем, каб ён прынёс хрысціянскім сем'ям новыя сілы для служэння жыццю чалавечай асобы. Няхай усім гэтым намаганням і ініцыятывам спадарожнічае нашае пастырскае благаслаўленне, якое да ўсяго сэрца вам удзяляем каталіцкія біскупы Беларусі. І яшчэ аб'ява адносна таго, што бліжэйшая пятніца, гэта пятніца ў октаве Божага нараджэння, і ўжо некалькі год нашы біскупы на гэты дзень таксама ўдзяляюць дыспенсы, тым больш там можа 31 снежня, то гэтую дыспенсу таксама падтрымаў мітрапаліт Юза, і ў гэты дзень не абавязвае нас пост ад мясных страваў. І таксама 7 студзеня, гэта будзе праваслаўнае раство, пятніца, того, каб было адзінства ў сем'ях, а нашыя сем'і таксама ёсць змешаныя, дзе святкуецца таксама свята Божага нараджэння 7 студзеня, таму таксама ў гэты дзень біскупы ўдзялілі дыспенсу, і таксама ў гэты дзень не абавязвае пост. Замест гэтага біскупы просяць памаліцца ў інтэнцыях святога айца Францішка. Замена такая малітва. Віншуем бацькоў і хросных, і таксама брата Андрэя, і жадаем Божага благаслаўлення вам, Божых ласкаў у выхаванні Захара і ўсіх вашых дзетак. Няхай сапраўды наша малітва і таксама малітва, прыклад хросных, напэўна, падтрымка, за якой з'яўляецца для вас таксама брат Андрэй, няхай даюць моц, каб сапраўды па-божаму і з Богам выконваць сваё покликання. Дякую вам, великий Владимир, за то, что вы есть у нашем житті, за то, что вы есть у нашей парафии. Я хочу подяковать так само за то, что вы смогли уделить нам гэты сакрамент хросту. Для меня, як для маці католички, якая только починаю узрастать у гэтай веры, мне потребно было гэта, потому что это и я трошки по-белорусски, потому что я и белорусски начала размовлять и учу его, как бы, потому что мне это тоже потребно. Я хочу подяковать за все. Нехай Бог за все да вам одудячить, за то, что вы завсёды падтрымліваеце ў нашай праве усіх дзеці. Вы с такой ухмылкой завсёды, вы помогаете нам и дорослым. Дякую вам, хай Бог вас одудячить за гэтую справу. И Маці наша Небесная отулит своим Божией лаской. Дякую. Наше служение, наша миссия. Чого надзвичайного не робить. Але дякую. Хай добрий Бог благословить на черговий день і черговий тиждень нашого життя. Прийміться душа. Я ще так само буде благословення тепер для всіх сім'їв, для всіх вас. Молимся. Боже наш Створитель и Откупитель, просим Тебе, спошли свое щедрое благословение на усе гэтыя сем'і, якія собраліся разом у Твое імя.
Нехай їхня взаємна любов, їх сумісна молитва, взаємний клопот і готовність прийти на допомогу потребуючим, усе їхні слова і учинки свідчать про їх віру, твою віру. Просим Тебе, праз Христа, Пана нашого. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог усемогутній, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михаил, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, сухай спокуси і пастир злого духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божой, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ людських по світі. Амінь. Святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим Святый порятунком, Архангеле Михайле, молися за нас. є ще одна об'ява для дітей, які вчора не отримали подарунку, може з якоїсь причини, бо були у іншому костюмі на імші, чи щось, то сьогодні можна так само подвести по подарунку. Запрошую. Хто од нас не отримав подарунок?